Усім привітання! З вами Мянська урбаністична платформа і наш ютуб-проєкт «Розмовляємо на урбаністичний». Тут ми, архітекторки, соціологи, антропологи і інші спеціалістки, розповідаємо про совєтські наративи і практики, які засталіся як артефакти у городської простори, і тлумачимо, які вплив вони мають на сучасне городське життя. В этом выпуске мы поговорим про городскую скульптуру и помники. Что вам приходит в голову, когда вы чуете городская скульптура? Я, как мінчанка, одразу являю себе помник Коп-Колосу на одноименной площади и помник Ленину перед домом Урада у Менску. Досить дивное сполучение, але маем, что маем. Что на самом деле такое городские скульптуры и помники для городской просторы? Для туристов это одни из элементов, которые репрезентуют города, их историю и сучасность. Для местных гэта частка городской просторы и зручные места сустрэч, а так само часто гэта место памяти и напамину об падеях. А ці здумлялись вы, як культуры и помники, а тем больше идеи, які закладаліся у іх, уздзейнічают на нас? Ці памятаем мы про тыя падеі, ці про тых людей, что назирают за нами про свои помники? У гэтым выпуску мы даведаемся, хто населяе беларускія городские просторы, якія сэнсы закладаліся при усталяванні розных скульптур и як советские помники уплывают на наше сённяшнее жыццё. Давайте починать. Да хто глядзіць на нас з пастаменту? У гонар гэтай гістарычнай асобы помнікі ўсталяваны амаль у кожным горадзе Беларусі, а ў некаторых па некалькі штук. Гэты герой, канешне, Уладзімір Ленін. На сённяшні дзень у Беларусі можна знайсці каля 300 яго помнікаў рознага кшталту, поўны рост, бюсты ды барэльефы. Іх усталявалі паўсюль, нават у Оршы, дзе поезд з савецкім правадыром зупыніўся толькі на 15 хвілін. У гонар гэтай вялікай падзеі была зроблена памятная шыльда. Але праз 20 год яе ўсё ж такі знялі. Дарэчы, гэта быў адзін раз, калі Уладзімір Ліч быў на тэрыторыі Беларусі. Помнікі сустракаюцца ад самых простых, як у гарадскім мястэчку Воранава, да самых адыёзных, як у Мызыры. Ленін абматаны чырвонай лентай. Таксама ёсць белы Ленін у Вілейцы, чый пастамент больш нагадывае частку грамадскай прасторы ды скейтбордаў. Ёсць навон Ленін дзіцё у яслях номер 4 ў Рагачове. Ну і, канешне, 7-метровы Ленін з плошчы незалежнасці ў Менску. Дарэчы, гэта другая ягоная рэінкарнацыя. Першага Леніна з плошчы незалежнасці ў перыяд Другой сусветнай вайны распілілі на метал і вывезлі з Менску ў Нямецчыну. Леніяда ў Беларусі і сёння мае бясконцы распаўсюд. На мапе ў Яндексе кожны Ленін мае свой рэйтынг. Па якім параметрам гараджане і гараджанкі ставілі адзнакі помнікам, невядома. А што значыць асоба Леніна для беларусаў і беларусках? Фармальна, гэта адзін з правадыроў кастрычніцкай рэвалюцыі. То бок у выніку падзеі жыхары і жыхаркі Беларусі былі ўцягнуты ў фармаванне новага савецкага будучага, што для краіны азначала знішэнне папярэдніх культурных, эканамічных, сацыяльных і іншых практык. А для гарадоў гэта тотальная перабудова, знішэнне фізічнай і культурнай спадчыны, а таксама знішэнне рэштак самакіравання, якога беларускія гарады былі пазбаўлены яшчэ ў часы Расійскай імперыі. Не меншую шкоду гарадам нанесла пазбаўленне гаражан і гаражанак прыватнай уласнасці. У результаце гэтага і пагоні за візуалізацыяй у фізічнай прасторы савецкага рэжыма шмат гарадоў Беларусі згубіла велізарны гістарычны пласт. З прыходам савецкай улады новыя будынкі ўразаліся па-жывому ў існуючую гарадскую прастору. Напрыклад, інстытут фізкультуры ці дом ураду ў Менску стаяць на месцы былой драўлянай забудовы. А ў выніку пашырэння вуліц было згублена шмат цагляной забудовы. Напрыклад, дзе Нямігі добра бачна, як змяніўся гарадскі ландшафт і прапорцыі дамоў да вуліц. І гэта мы разглядзелі наступствы толькі ў гарадской прасторы, а іх шмат ва ўсіх сферах. Вернемся да асобы Леніна. Наколькі помнік чалавеку, чые дзеянні прывялі да такіх маштабных і беззваротных наступстваў, павінен стаяць амаль у кожным горадзе Беларусі. Другая асоба, якая ўшанавана ў беларускай гарадской прасторы ў розных фарматах – Фелікс Дзержынскі. Вы, напэўна, ведаеце як мінімум адзін праспект ці вуліцу імя Дзержынскага. Нават горад Койдынава ў 1932 годзе быў перайменаваны ў горад Дзержынск. Акрамя тапоніму, также існуе шэраг скульптур, прысвечаных Дзержынскаму. У 15 кіламетрах ад Вянца стаіць асаблівы помнік для сядзібы Дзержынава, дзе нарадзіўся будучы рэвалюцыянер. Вядома, Фелікс Эдмундавіч нарадзіўся ў Беларусі. Але давайце разбярэмся, чым адзначылася асоба нашага земляка ў гісторыі. Ён змагаўся з царызмам, змагаўся з ворагамі савецкай Расіі, быў цвёрдым прыхільнікам масавых рэпрэсій, быў адзін з арганізатараў палітыкі чырвонага тэрору супраць ворагаў савецкай улады.
Удакладнім, што такое палітыка чырвонага тэрору, якая адбывалася ў 1917-1923 годах. Гэта набор дзеянняў, якія де-факта выкарыстоўваліся супраць сацыяльных груп і асоб, якія былі абвешчанымі класавымі ворагамі, ці абвінавачваліся ў контррэвалюцыйнай дзейнасці. То бок пад рэпрэсіі мог трапіць любы чалавек, які быў нязгодны з бальшавіцкімі ідэямі. Нічога не нагадвае? Вельмі сімвалічна, што помнік Феліксу Эдмундавічу ў Менску, помнік прыхільніку рэпрэсіўнай палітыкі, стаіць насупраць будынку КДБ, пры тым, што сам Дзяржынскі стаяў у істоках службы дзяржаўнай бяспекі. Кожны раз, праходзячы каля будынку КДБ, мы сустракаемся з помнікам чалавеку, за якога загінулі тысячы людзей. Акрамя вялікага культа савецкіх палітычных дзеячаў, асабліва родапачынальнікаў савецкага рэжыму, савецкая ўлада также пакінула культ савецкіх герояў і ахвяр Другой сусветнай вайны. Гэта асобны велізарны пласт, які адзначыўся ў скульптурных кампазіцыях, стэлах, брацкіх магілах. Большасць з іх ананімізавана, але часам некаторых герояў выдзялялі таксама ў выглядзе помнікаў, праўда, большасць з іх мы проста не ведаем. Яшчэ адзін з буйных наратываў на сучасных вуліцах і плошчах Беларусі – гэта наратыў партызанскага руху. Гэтай падзеі прысвечаны як асобныя помнікі, так і суцэльныя кампазіцыі. Прыклад суцэльнай групы сімвалаў можна знайсці ў тым жа Менску, якая складаецца ў адзіны велізарны блок. Партызанскі праспект праходзіць праз велізарную частку горада і падыходзіць да сквера з назвай «Беларусь партызанская», а ў скверу ўсталявана аднаімённая яму стэла. Таксама шмат помнікаў можна знайсці па ўсёй краіне, напрыклад, у Віцебскай вобласці, Пінску ці Рэчыцы. Аднак што насамрэч мы ведаем пра партызанскі рух падчас Другой сусветнай вайны? Васіль Быкаў называў міф пра беларускі партызанскі рух антыпамяццю. Валентин Акудовіч піша, што за аднаго боку партызанскі міф з'яўляецца важным крокам у працэсе нацыяўтварэння пасля вайны. Але з іншага боку партызанскі міф быў і застаецца вельмі шкодным нацыянальнай свядомасці і дэсаветызацыі. І так, чаму савецкі партызанскі міф выклікае шмат пытанняў? Лічбы аб удзелі беларускага насельніцтва моцна завышаны, а добраахвотнасць партызанаў даследнікі ставяць пад пытанне. Акрамя змагароў супраць нямецкага боку, для мясцовага беларускага насельніцтва партызаны былі ў тым ліку ваеннымі злачынцамі. Мірныя жыхары і жыхаркі пакутавалі ад акупантаў часам аднолькава, як і ад партызан. І згодна з даследаваннямі, матывацыя партызанства, якую распаўсюджваюць, збольшага штучна створаная. У выніку на вуліцах беларускіх гарадоў зараз стаяць рэшткі супярэчлівай і неадрэфлексаванай гісторыі, якая для гараджан і гараджанак можа значыць зусім не тое, што навязанай ідэалогіі. І як след, гэта становіцца часткай нашай штодзённасці, у якой мы з гэтым сустракаемся кожны раз, ідучы ў краму, ці проста шпацыруе па горадзе. Дык навошта гэтыя скульптуры усталёўваліся і які ўплыў разлічвала савецкая ўлада? Асноўнай мэтай усталявання гарадскіх скульптур помнікаў, ды і ўвогуле развіцця мастацтва ў Савецкім Саюзе, было прасоўваннем, часам даволі схаванае, агульнай савецкай ідэалогіі. Савецкія ўлады не проста хацелі кантраляваць мастацтва, яны паспрабавалі паставіць яго сабе на службу і зрабіць асобны інструмент ідэалагізацыі. Ужо ў 1918 годзе бальшавікамі быў прыняты план манументальнай прапаганды, накіраваны на мабілізацыю манументальнага мастацтва як важнейшага сродка рэвалюцыі і ідэалогіі. Варта адзначыць, што гаворка ідзе пра афіцыйнае мастацтва, але там, дзе ёсць афіцыйнае, заўсёды ёсць і андэграўнд. Неафіцыйнае мастацтва ў СССР было моцным інструментам барацьбы супраць таталітарнага рэжыму. Але сёння наша гутарка ідзе пра ідэалагічна вывернае мастацтва, а менавіта пра выкарыстанне гарадскіх скульптур і помнікаў як інструмент прасоўвання савецкіх ідэй. Якім чынам скульптуры станавіліся і працягваюць быць інструментам ідэалагізацыі? Разгледзім некалькі механізмаў. Першы – штучнае стварэнне ідэалагізаваных міфаў на прыкладзе партызанства. Мы ўжо пабачылі, што савецкае партызанства – тэма неадрэфлексаваная і складаная. Але што са скульптурамі? Не ўжо і тут нейкія пытанні. А як жа памяць пра герояў, што змагаліся за мірнае неба над галавой? Асноўнай праблемай скульптур і помнікаў, прысвечаных тэме партызанства і агулам Другой сусветнай вайне, гэта прасоўванне цэлай сукупнасці ідэалагічных міфаў, якія былі штучна ўтвораны савецкай уладай. Па-першае, прасоўваецца ідэя гераізацыі самаахвяравання. Гэта цалкам упісваецца ў агульны савецкі наратыў змяншэння значнасці жыцця чалавека. Чалавек у гэтым сэнсе рэсурс для барацьбы са знешнім ворагам. Чалавек павінен ахвяраваць усім, у тым ліку сваім жыццём, дзеля вялікай мэты. А цяпер узгадайце, што вы адчуваеце, калі апынаецесь раптам побач з помнікамі партызанам? Гэтыя аб'екты накіраваны на тое, каб выклікаць захапленне героямі, якія не баялись аддаць сваё жыццё, і як следства пачуццё віны праз параўнанне сабе сённяшніх самаадданымі героямі.
Чалавек, які глядзіць на скульптуру, павінен падсвядома ўпітваць ідэю ахвяры, расіць комплекс у сабе і быць гатовым неабходны для ўлады момант гэту ахвяру прынесці. Па-другое, праз такі эмацыйны ўплыў ад скульптуры, мастацтва і літаратуры на тэму Другой сусветнай вайны ішла сталая падрыхтоўка грамадзянак і грамадзян да іншай вайны. Беларусы і беларускі мусілі заўсёды трымаць у галаве, што яны нашчадкі адважных партызан і мусяць быць гатовымі змагацца за савецкую радзіму ў любы момант. Савецкія наратывы гераізацыі ахвяравання і сталай гатоўнасці да вайны перайшлі і ў сучаснасць у сваім жудаснейшым выглядзе. Другі механізм ідэалагізацыі – асяроддзе і кампазіцыя скульптур як інструменты эмацыйнага ціску. Савецкая ідэалогія прасоўвалася і праз менш відавочныя механізмы, чым проста ўсталяванне помнікаў савецкім дзеячам. Разгледзім прыклад 7-метровага Леніна каля дома ўраду ў Менску. Што ў нас тут? Сам Ленін – частка савецкага наратыву. З ім ужо ўсё зразумела. Маштаб Леніна. Скульптура ўзвышаецца над гледачом аж на 7 метров у вышыню. Побач з такім аб'ектам наўрад ці адчуваеш сябе паўнавартасна і камфортна. Кампазіцыя помніка. Ленін стаіць не проста на пастаменце, ён стаіць наўпрост на грамадзянінах і грамадзянках. Вельмі сімвалічна. Навакольная кампазіцыя. Тут таксама прыемнага мала. Калі падысці да Леніна, то вакол цябе суцэльная пустэча. Хутчэй за ўсё апынешся адзін на адзін з Леніным, міліцыянтам, які ахоўвае савецкага правадыра і домам ураду. Маштаб і агульная архітэктурная кампазіцыя буйнейшага беларускага будынку архітэктуры ў міжваенны час яшчэ адзін элемент ціску. Чалавек каля Леніна адчувае сабе мурашкай, згублены ў пустэчы, якую вось-вось і раздушаць. Менавіта такой зваротнай сувязі і жадаў савецкі рэжым. І зноўку тут можам усадаць ідэю самаахвяравання. Трэці механізм ідэалагізацыі размяшэння помнікаў і скульптур у горадзе. Месцы ўсталявання помнікаў і скульптуры ў СССР таксама абіраліся не выпадкова. Даволі часта помнікі, якія працуюць на савецкую ідэалогію, усталёўваліся на актыўных участках горада, на скрыжаваннях, на актыўных цэнтральных вуліцах каля кропак прыцягнення людзей і побач з актыўным дарожным рухам. Такім чынам, удзельнікі рэпрэсіўнай машыны і патрэбныя савецкія наратывы заставаліся на вачах гараджан і гараджанак. Напрыклад, помнік Міхаілу Калініна ў Менску. Позірк несвядома падае на яго кожны раз, калі праязджаеш каля плошчы яго імя. Бачачы так часта асобу Калініна ў гарадскім асяроддзі, ты звыкаешся і перастаеш задавацца пытаннямі, хто гэта за дзеяч і якое дачыненне да Беларусі ён мае. А Калінін неаднойчы падпісваў расстрэльныя лісты з беларусамі і беларускамі. Напрыклад, у 1938 годзе падпісаў дакумент з тэкстам. Расстраляць 3000 чалавек як найбольш варожых і вядучых актыўную контррэвалюцыйную працу і выслаць з межу Беларусі 9800 чалавек, менш актыўных, але варожых элементаў. Возьмем таксама прыклад Віцебска. У гістарычнай частцы горада, недалёк адзін ад аднаго, узвышаецца помнікі Александру Пушкіна, з нагоды таго, што ён два разы прыязджаў у Віцебск, Паўлу Машэраву і Александру Неўскаму. Дачыненне да гісторыі Віцебска усе гэтыя дзеячы амаль што не маюць, а вось ідэалагічныя мэты даволі яўныя. Усе гэтыя помнікі з культуры назіраюць за намі і ў сённяшнім жыцці на плошчах, вуліцах, іншых грамадскіх прасторах, запраектаваныя ўплываць на нас і расказваць нам аб моцы і гераізмы савецкага рэжыму. Але як на самай справе помнікі інтэграваны ў сучаснае жыццё? Помнікі, часцей помнікі Леніна, усталяваны на галоўных гарадскіх плошчах. Пакол іх велізарная прастора шэрай пліткі, па якой мяркуецца правядзенне парадаў і іншых масавых мерапрыемстваў для падтрымкі ўлады. У іншыя часы гэтыя плошчы не выкарыстоўваюцца, на жаль, ніякім чынам. Людзі проста там не з'яўляюцца. З улікам змену, якія адбыліся ў свядомасці грамадзян і грамадзянак і неактуальнасці правадыроў савецкага рэжыму, помнікі стаяць назіраюць за пустэчай, апынуўшыся вакол іх. Калі вы апошні раз бачылі пампезны парад перад домам ўрада ў Менску з ушанаваннямі правадыра кастрычніцкай рэвалюцыі? А ў Мазары мазарскі Ленін галоўным чынам, падаецца, стаў увогуле прадстаўніком ДАІ, назіраючым за жудаснай непрыемнай развязкай. А пастаўскі Ленін яму выдзелілі найменшы плац, ён праз паркоўку ідзе ў мясцовы ісполком. Пры тым, што частка помнікаў стаіць на выпаленай глебе і ніякім чынам не ўзаемадзейнічае з сучасным жыццём, ні канторы інтэгруюцца ў сучаснасць. Напрыклад, помнікі могуць становіцца месцамі сустрэчы ці адметнай кропкай. Калі мінчукі ці мінчанкі дамовяцца на сустрэчу ля помніка Горкаму ў парку Горка, адразу ўсё зразумеюць, куды ісці. Некаторыя помнікі могуць інтэгравацца і фізічна становіцца часткай гарадской прасторы. Вяртаючыся да прыкладу з Горкім, дзеці часта любяць залазіць на помнік з-за адсутнасці іншых больш прыдатных месцаў для гульні. Такім чынам, у дзяцей і іх бацькоў ствараюцца цудоўныя ўспаміны пра гульню на помнікі. Але чаму дзеці поўзаюць па расейскаму савецкаму аўтару, а не па таму самому Караткевічу? Візуальна некаторым помнікам пашэнціла больш, і яны пачалі інтэгравацца ў наш візуальны паўсядзённы досвед.
Фармальна бюст Леніна на кастрычніцкай з'яўляецца часткай кампазіцыі разам з муралам. Гэта змяніла яго сэнс, які закладываўся папярэдня, калі помнік быў часткай плошчы перад заводам «Бзор» і рабіла яго ідэалагічнай часткай вуліцы. Не менш інтэграваныя помнікі стаяць у музеі Заіра Азгура. Музей доўгім часам быў пляцоўкай для шматлікіх івэнтаў. У тым ліку мы праводзілі урбаністычны форум у 2017 годзе ў музеі. У гэтай прасторы ты знаходзішся на адным узроўні з эскізамі тых самых правадыроў, можаш іх разглядаць і блізка падысці да іх у адрозненні ад помнікаў на плошчы гарадоў. Цікава паглядзець, якая плошча спатрэбілася бы музею, калі туды звесці ўсі помнікі правадыроў кастрычніцкай рэвалюцыі. Утрыманне такой колькасці скульптур негатыўна ўплывае на гарадскі бюджэт. Кожны помнік павінен быць дагледжаным, інакш яны пачынаюць развальвацца. Як гэта зрабіў помнік Леніна каля былога аэрапорта Мінск-1. Рэшткі помніка проста прыбралі. Аднак за большасцю з іх даглядаюць. Вось, напрыклад, як пастамент мыюць. Дагляд за помнікамі не самы танны. На рамонт помніка Калініна вытрацілі 62 тысячы даляраў, а ў параўнанні ўсталяванне новага помніка Катадэушу Касцюшку каштуе 13 тысяч даляраў. Цікавая прапорцыя. Рамонт таго помніка Калініну гэта як з нуля зрабіць 5 помнікаў Касцюшку. Помнікі і іх героі, што стаяць сёння ў Беларусі, пакуль не сталі аб'ектам дыскусіі і не былі перасэнсаваны. Стаяць сабе памяркоўна ў гарадской прасторы, губляючы і набываючы новыя сэнсы, але часам знаходзяць ідэолагаў у сваю падтрымку. Вось дэмантавалі помнік Чапаева ў гародні, але потым вярнулі яго праз 3 гады пад уплывам з боку Расіі. Пры гэтым у 2023 годзе быў дэмантаваны помнік паэткі і генеральнай сакратарцы ўраду БНР ў эміграцыі Ларысі Генеш у Зельве. Таксама пад уплывам прадстаўнікоў з расійскага боку. Вельмі сумны факт, але мы не вырашаем самі, чый помнікі павінны стаяць у беларускіх гарадах. Відавочна, што прама зараз штучна ствараюцца міфы, якія адначасова ўбудоўваюцца ў дзяржаўную прарасійскую прапаганду. Сёлета 770 гадоў спомнілася з моманту каранавання першага князя ВКЛ Міндоўга. Ідэя ўсталяваць яму помнік у першай сталіцы Наваградку паўстала яшчэ 20 гадоў назад, а помніка немаль дагэтуль. Наваградскі райвыканкам планаваў гэта зрабіць за пазабюджэтныя сродкі, то бок за ахвяры. Пытанне: на што і на якія помнікі прыярытызуюцца дзяржаўныя бюджэты? А што на захадзе? Ці захавалі былі савецкія рэспублікі сёння гэтую спадчыну? У Літве досыць заўважна папрацавалі з савецкімі помнікамі. На зялёным мосце былі ўсталяваны 4 савецкія кампазіцыі. Скульптуры былі зняты, што выклікала шмат дыскусій сярод насельніцтва Вільнюса. Адны падтрымлівалі разбурэнне савецкай спадчыны, іншыя – захаванне гісторыі, каб не забываць балючае камуністычнае мінулае краіны. Пэўны перыяд на месцы савецкай скульптуры былі ўсталяваны арт-інсталяцыі. Зараз пастаменты пустуюць. А што ж Літва зрабіла з прыбранымі з вуліц і плошчу помнікамі? Усё проста. Быў зроблены грутас-парк для друскенікаў, куды былі звезены ўсе савецкія помнікі. Там сярод елак і сосен можна пабачыць бясконцую колькасць бюстаў і помнікаў у поўны рост ці пасядзець на галаве ў Фелікса Эдмундавіча. Паўнамаштабнае ўварванне Расіі ва Ўкраіну падштурхнула краіны да больш актыўнага знішчэння савецкай памяці ў сваіх гарадах. Прыбралі помнік вызвольнікам савецкай Латвіі Рыгі ад нямецкіх фашысцкіх захопнікаў, які быў усталяваны ў 1985 годзе. Помнік складаўся з статуі салдатаў, жанчын і 79-метровым абеліскам паміж імі. Украіна замініла савецкі герб на ўкраінскі трызуб на шыце «Родзіна маці ў Кіеве». Адзіна з нешматлікіх краін, дзе засталася вялікая колькасць савецкіх помнікаў пасля паўнамаштабнага ўварвання ва Ўкраіну, гэта Нямецчына. А што рабіць нам? Адзін са шляхоў працы з ідэалагізаванай спадчынай – гэта яе прыбіранне з вуліц і ўсталяванне помнікаў і скульптур сапраўды важным для беларускай гісторыі дзеячам і дзеячкам. А ў гонар каго б варта было паставіць помнікі ці скульптур у беларускіх гарадах? Напрыклад, заснавальніку Вялікага княства Літоўскага, Міндаўгу. Помнік у гонар першага караля ВКЛ, вядома, варта ставіць у Наваградкі, месцы, дзе прайшла каранацыя. Значнасць перыяду Вялікага княства Літоўскага складана пераацаніць. Пры гэтым памяці пра гэтую старонку нацыянальнай гісторыі ў блічнай прасторы захаваны мінімальна. Высновы рабіце самі. Давайце ствараць помнікі па тэме савецкіх рэпрэсій. Гэта вялікая агульнанацыянальная траўма, якая не была патрэбным чынам прапрацавана і адрэфлексавана. Шырока вядома, што адбываецца з курапатамі, месцамі савецкіх расстрэлаў, у якім было пахавана па дадзеных незалежных гісторыкаў больш за 200 тысяч ахвяр. У знак памяці грамадзянскімі актывістамі і актывісткамі ў курапатах былі ўсталяваны крыжы. Аднак паміж беларусамі і беларускамі і афіцыйнай уладай з 90-х гадоў ідзе сталае змаганне не проста за гэтыя крыжы, але за захаванне памяці курапатаў, памяці дзеячоў, што стваралі і развівалі беларускую культуру.
Помнік нерастраляным паэтам мог бы стаяць ля шведскай амбасады ў Менску па вуліцы Рэвалюцыйная 15, дзе раней мясцілася Інбелкульт, у адным з пакойчыкаў якога збіраліся, стваралі і натхняліся чальцы маладніку літаратурнага аб'яднання, большасць чальцоў з якога апынулася рэпрэсаванымі. І гэта толькі два нашых прыклада з мноства важнейшых дзеячаў-дзеячак, якія змагаліся за Беларусь, стваралі яе і развівалі, памяць пра якіх важна захаваць у гарадской прасторы. Навошта горад гэта заўсёды адбітак актуальных працэсаў у краіне.